Дівчинки і хлопчики. Ой, зараз поставлю на стол квіточки, і все буде готово. Ой, усе. Ось тепер усе готово. Ой, пригожа у мене трималася, як ви лічите? Ой, а чи достатково присмакав? Може, я ще принести? Добрий вечір, сябри. Салют, Яночка. Привітання, привітання. О, яка пригожость і смакота. Ми зараз чай будемо пить. Буслик, отойдися, коли ласка, від стола. І покуль нічого не кранай. Чому? Бо я гэтае чаяванне не для цябе наладзіла. Не для мяне. Ой, Буслик, не пачынай. Я не так сказала. Гэтае чаяванне не толькі для цябе. О, а для кого яшчэ? Я чакаю вельмі важнага гостя. Здорово. Можна і я буду з тобою чакаць? Ай, чакай, вядома. Ура! А што гэта будзе за гость? Вядомы футболіст. Навошта нам тут футболісты? Ну, просто я б хацеў пазнаёміцца з выдатным футболістам ці іншым вядомым спартсменам. Буслик, ты што, не ведаеш? Я спортам не цікаўлюся. Хочаш пазнаёміцца з футболістам? Сам яго запрашай і стол для чаявання рыхтуй. А зараз лепш пасядзі моўчкі. Добра, добра, маўчу. Ой. Яночка, А можна одно маленечкае пытанне? Ай, ну, Буслик, не даеш ты мне засяродзіцца і падумаць, чаго на стале не хапае. Ай, давай сваё пытанне. А каго мы чакаем? Аднаго вельмі таленавітага хлопчыка. Ай, ён пераможца рэспубліканскага конкурсу чытальнікаў. А яшчэ ён іграе на піяніна, на гітары, спявае. Ого! І адкуль ты даведалася пра такога таленавітага хлопчыка? Нам настаўніца пра яго на занятках расказвала, і я папрасіла перадаць яму запрашэнне. О, малайчына, Яночка! Мне таксама цікава будзе паразмаўляць з такім разнастайным талентам. Ой, толькі чамусьці гэты талент затрымліваецца. Прывітанне, сябры мае. О, салют, Тимош. Добрый вечер, Тимофей. Ой, што гэта ў нас сёння за пір? Што святкуем? Мы не святкуем, мы чакаем. Каго чакаем? Аднаго вельмі важнага госця. Пакуль ён не прыйдзе, Яночка не дазваляе пачынаць чаяванне. Ну, добра, давайте пачакаем. Яночка, а доўга яшчэ чакаць? У мяне, шчыра кажучы, у жывоціку бурчыць. Ой, не ведаю. Здаецца, мне гэты важны госць не вельмі выхаваны. Можа, ён проста не атрымаў запрашэнне? Гэта немагчыма. Я настаўніцы запрашэнне аддала, яна абяцала абавязкова яго перадаць. Запрашэнне, кажаш? Нешта я ўжо пра запрашэнне чуў. О! Ой, Тимош, што гэта ў цябе? Маё запрашэнне? Адкуль яно ў цябе? Ты дзе яго ўзяў? Настаўніца дала, толькі я, шчыра кажучы, паклаў яго адразу ў кішэню і нават забыўся прачытаць. Атрымалася нейкая блытаніна. Але чаму настаўніца дала запрашэнне табе, Тимофей? Можа, ты вучышся ў адным класе з хлопчыкам, якога мы чакаем? Дык каго вы чакаеце? Растлумачце нарэшце. Разнастайны талент, пераможца конкурсу чытальнікаў, піяніста, гітарыста і спевака. Здаецца, я зразумеў. Ты ведаеш гэтага хлопчыка? Справа ў тым, што я сапраўды ў гэтым годзе выйграў конкурс чытальнікаў. Яшчэ вучуся іграць на піяніна і гітары і крыху спяваю. Вось дык ну, атрымліваецца, ты той самы важны госць.
Тимоч, а чому ти нам про гэта не рассказываў? Ну, гэта было не князь Ціпла. Не люблю хваліцца. Тым больш гэта не толькі мая перамога. О, а чия яшчэ? Маіх бацькоў, якія прывілі мне любоў да вершу, маёй настаўніцы, якая рыхтавала мяне да конкурсу і верыла ў мяне, сяброў, якія балелі за мяне. Мы таксама верым у цябе, Тимоч. Значыць, это таксама і ваша перамога. Не, гэта проста неверагодна. Тимофей, а табе і прыз уручалі. Ну так, О, фотаздымкі ёсць? Вельмі хочацца паглядзець. калі ласка. Ой, ой, Тимофей, які ти малайчына. Не чакала, што побач з намі такі талент. Яначка, у калыханцы ўсе таленавітыя. Вось Буслік, напрыклад, таксама пераможца конкурсу чытальнікаў. Не пераможца, я заняў другое месца. І конкурс быў толькі для маленькіх. Ну і што? Ты будзеш расці і прымаць удзел у больш сур'ёзных конкурсах. Яначка, а ты ж сама перамагала ў конкурсах прыгажосці. Рыся выйгравала спартыўныя спаборніцтвы, Топа быў лепшым футбалістам двара. Ой, сапраўды, а я пра гэта неяк не падумала. Справа ў тым, што мы ўсе таленавітыя. Проста кожны ў сваёй галіне. Трэба старанна працаваць і адшукаць занятак па сэрцы. І тады кожны можа дабіцца вялікіх поспехаў. Безумоўна. Хлопчыкі, прабачце, што я не разгледзела, якія вы таленавітыя. Я вамі ганаруся. А мы табой, Яначка. Ой, дзякуй. Ой, наш жа чай стыне. Тимофей, Буслік, давайте частавацца. З задавальненнем, дзякуй вялікі. А можа, па чаяванні яшчэ і мульцік паглядзім? Абавязкова. Я цэлых 2 падрыхтавала. Вельмі цікавых. Спецыяльна для важнага госця. Глядзім мультфільм, сябры. А зараз усім разнастайным талентам час рыхтавацца да адпачынку. Так што чысцім зубкі, мыем тварыкі. І адпраўляемся ў ложачкі глядзець самыя неверагодныя сны. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вача